Вітаю, гэта пара. Гібридная правакацыя на мяжы з Польшай. Можам лічыць, што гэта уверцюра да вайны на тэрыторыі Беларусі. І кульмінацыя пачнецца хутка. І праблема палягае ў тым, што Польша і Літва не хочуць разумець рэчаіснасць такой, якая яна ёсць. На вас хутка нападуць, вы там кагосьці не хочаце справакаваць. І хібы ў стратэгічных падыходах яны давядуць да бяды і іх, і беларусаў унутры Беларусі. Таксама сёння я хачу пагутарыць яшчэ раз пра Лукашэнку. Рабіў інтэрв'ю з Анатолем Котавым, экс-высокапастаўленым чыноўнікам Лукашэнкі. Вось калі пачнецца эскалацыя, Лукашэнка рыхтуе, імаверна, для многіх сюрпрыз, не для мяне, але многія будуць здзіўленыя, хачу пра гэта пагутарыць. І ўвогуле, як будуць разгортвацца падзеі ў Беларусі. Пачну з бульварнай хронікі, зноўку хачу пагутарыць пра Лукашэнку. Напрыканцы года я прагназаваў, што ён пралічыць тое, што на тэрыторыі Беларусі будзе эскалацыя, будзе вайна, яму канец, што ён пачне там спрабаваць рабіць манеўры на захад, а ў Беларусі ўжо гатовы канструкт, каб яго ліквідзіраваць у кожны момант. Так яно і ёсць, Лукашэнка быў блізкі да катастрофы, але паглядзіце, як ён выкручваецца з гэтай сітуацыі. Строіць сябе клоуна, што я вось ужо ўсё. Рэальна паглядзіце вось на дэталі, на нюансы. Я ўжо тут не прэтэндую быць первым, я ўжо вось раз'язджаю Манголія, бізнес-інтарэсы сям'і і так далей, займайцеся Беларусю, вось вам цалкам прадастаўляю, амбіцый ніякіх не маю. Гатовы на самапрыніжэнне, сустракаецца з губернатарамі расійскіх рэгіёнаў, што ж паніжае ягоны статус як кіраўніка дзяржавы. Ён на гэта гатовы без праблем, калі ласка. Паглядзіце, дарэчы, на ягоны стан фізічны, так, як за паўгода ўжо няма трымцення галавы, палепшыўся, значыцца, колер скуры, відавочна, што паправіў сваё здароўе, мабілізаваўся, сабраў мазгі ў кубку. Вось это хітры Лукашенко, разумееце, нібыта я вось не маю ні да чаго амбіцый, все, з сітуацыяй згодны, все, збіты лётчык. Лукашенко чакае вось гэтага моманту эскалацыі, таму што ў гэты момант у яго здарыцца шанс. А гэты момант ён абавязкова настане. Зараз это гібридная правакацыя на мяжы, это пачатак вельмі маштабных сур'ёзных працэсаў, пра гэта яшчэ пагаворым. І вось я гутарыў з Анатолем Котавым, які ж і у адміністрацыі прэзідэнта працаваў, Міністэрства замежных справаў, сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэта, па сутнасці другая асоба пасля Віктара Лукашэнкі. І ён таксама звяртае ўвагу на фактар Лукашэнкі падчас эскалацыі ў Беларусі. Звярніце ўвагу. Цывілізацыйна нас, на жаль, запихваюць у расійскае гета. Адзінае, ёсць некалькі фактараў, якія гэтую сітуацыю могуць змяніць. Трошкі можа паўплываць, як гэта не дзіўна, Лукашенко, але толькі ў адным выпадку, калі ён пачне сепаратныя перагаворы з Украінай, каб выкараскацца з-пад уплыву маскоўскіх, паабяцаўшы нейкую сапраўдны нейтралітэт беларускі, але трэба будзе змяніць яшчэ вось гэты парасончык усходні на украінска-заходні. І гэта вельмі цяжкая задача, але пры пэўных умовах выканальныя для Лукашэнкі таксама ён здольны зрабіць і не такі кульбі. Трэба недаацэньваць ягоную здольнасць да выжывання і да трымання вось гэтымі сінімі пальцамі за ўладу. Спадар Анатолій, вы сказалі пра магчымы кульбіт Лукашэнкі. У які момант падобнае можа стацца, на вашу думку? Пэўныя спробы Лукашенко ўжо робіць. Вось гэтыя ўсе заявы, якія мы чулі апошнімі тыднямі, што не трэба наязджаць на Украіну, вось гэтай беларускай прапагандзе. Тое, што Лукашенко прагаворваў, што ёсць нейкія прапановы новых мірных перамоваў паміж Украінай і Расіяй, а Беларусь тут будзе пасярэднікам. І фактычна адказам на такія перамовы быў візіт Пуціна у Мінск. Ён сказаў, што ён не будзе дамаўляцца з Зеленскім. Гэта фактычна паказчык таго, што Лукашенко спрабуе вось такія гульні пагуляцца ўжо зараз. Таму што ён адзінае, што напэўна добра разумее, што вайна гэта будзе
канец для яго у момант. Ну якія б фокусы і кульбіты нам не паказаў Лукашенко, мы павінны памятаць, што гэта вораг беларускага народа, это здраднік, які вот это по вялікаму рахунку сам развязаў вось гэтыя рэпрэсіі, давёў да дэмаграфічнага крызісу, паставіў пад пытанне ўвогуле існавання Беларусі. І што б ён не зрабіў, якія б фокусы ён не прадэманстраваў, вельмі важна помніць пра гэта, пра ўсё. У тым ліку пра стратэгічныя памылкі 2020 года, калі на роўным месцы здаўся на міласць Крымлю, зрабіўшы стратэгічныя памылкі з падлікамі галасоў, там, з развязваннем гвалту, усяго гэтага можна было пазбегнуць. Ну так вот адпомсціць захацеў беларусам, якія перашкаджаюць яму жыць і накопліваць капіталы і мець абсалютную ўладу. Такая вось прага помсты была. Ну, што ў выніку здаўся на міласць Крымлю, падставіў Беларусь пад, магчыма, ядравы удар, пад тое, што могуць сотні тысяч людзей загінуць тэарэтычна. Ну, вот такая сітуацыя. І мы не павінны ў чарговы раз, ну мы-то не патрапімся, а многія могуць зноўку патрапіцца ў пастку лукашэнкавай харызмы і абаяльнасці там у пэўны момант. А зараз я хачу пагутарыць пра эскалацыю. Эскалацыя у Беларусі, все, яна неадваротная. Вось гэта гібридная правакацыя гэтая на мяжы з Польшай, ну я ўжо казаў, што гэта як бы званочак, ну это робіцца, разумееце, не проста так пасеяць экспорт хаосу ад балды, это частка маштабнага плану. Ну, у тым ліку, каб чырвоныя лініі прамацаць, справакаваць, разумееце, палякаў на пэўныя дзеянні, каб потым скарыстаць это як зачэпку, ну, у тым ліку, магчыма, для тактычных ядравых удараў. Але правакуй, не правакуй, разумееце, пойдуць яны на эту правакацыю, павядуцца ці не павядуцца, это ўжо не важна. Стратэгічнае рашэнне праявіць агрэсію з беларускай тэрыторыі яно ёсць. І трэба не думаць, як не справакаваць і там выйграць месяц там ці тыдні. А трэба думаць пра тое, як адказаць, як эту агрэсію прадухіліць, як разабрацца з агрэсарамі, так, з Крымлём. Вось пра што трэба думаць. А тут вот спрабуюць, значыцца, не справакаваць, збіраюцца на мяжы вось Польшы і Беларусі нейкую рабіць буферную зону. Спачатку была інфармацыя пра 200 метраў, зараз ужо пра 2 кіламетры, я так разумею, каб вылаўліваць там магчымых снайпераў-дыверсантаў, якія нібыта збіраюцца там застрэліць беларускага сілавіка на беларускім баку, і вось гэта будзе выкарыстана як прычына пачаць там баявыя дзеянні. Ну, буферная зона ў паляка ўжо была, эта ідэя правалілася. Я размаўляў у папярэднія гады з людзьмі блізкімі, скажам так, да палітычных элітаў папярэдніх польскіх уладаў. І яны казалі, што так, мы ўспрымаем Беларусь як буферную зону ад Расіі, такую падушку бяспекі. Но то ўжо была адна буферная зона, і што? І зараз тактычная ядравая зброя каля вас знаходзіцца, так, агрэсія можа быць ажыццяўляцца ў дачыненні да вас. Да чаго гэты план з буфернай зонай прывёў? Вы арганізоўваеце новую буферную зону. Пра іншыя рэчы трэба думаць. Увогуле, мне здаецца, што палякі з гэтымі наратывамі толькі мне справакаваць. От мы запусцім у медыа, стралялі памежнікі ў зямлю, нешта там у плот это металічна адрыкашэціла. Все, затрымліваем, крымінальная справа. Падняўся пратэст, прыгнечаны настрою польскіх вайскоўцаў. Мы, значыцца, абараняем дзяржаву, вы нас тут за стрэлы папераджальныя гатовыя тут сажаць. Што это ўвогуле такое ёсць, патлумачце, калі ласка. Это вялікая праблема зараз у Польшы, абы не справакаваць. Падобная сітуацыя ўжо была. 39-й год. Тады, канешне, у палякаў нашмат горшая была сітуацыя. Польша была аточаная з аднаго боку Гітлерам, з іншага боку Савецкім Саюзам, шансаў было мала, але таксама наратывы толькі б не справакаваць. Ды пытацца не будуць, стратэгічнае рашэнне прынятае, нападаць. І все, яны раздзярбанілі Польшу, правялі ў Брэсце сумесны нацыстска-сталінісцкі парад, нацысты разам з камуністамі, ваенныя разам на парадзе, там папіросамі дзеляцца і так далей. Так што эта стратэгія, гісторыя паказала, яна не працуе, думаць трэба пра іншыя рэчы. Дарэчы, пра тую гістарычную аналогію таксама прыгадвае Анатоль Котаў. Усё гэта нешта нагадвае 41-й год
прыблізна на той самай мяжы, толькі што яна была трошкі далей на захад пасунутая. Не паддавацца на нейкія правакацыі, бо гэта можа справакаваць вайну, якая ўжо была, ну, фактычна, ну, якая вісела ў паветры, і пытанне было, хто яе пачне і у які дзень. Вось зараз мы прыкладна ў такой самай сітуацыі, калі Польшча прыняла стратэгію не правакаваць Беларусь, каб менавіта не патрапіць, мабыць, у пастку гэтага сцэнарыю, які вы апісалі. Захад усё роўна не гатовы да таго, што падаецца ўжо вісіць у паветры, да сур'ёзнага сутыкнення з Расіяй і яе саюзнікам, хаўруснікам Лукашенко. Мур не ўратаваў, не ратуе ані ЗША ад нелегальных мігрантаў з Мексікі і не ўратаваў, на жаль, Ізраіль ад нападу тэрарыстаў з сектара Газа. То бок, калі канфлікт ёсць, ну, трэба проста да яго рыхтавацца. Ну і бачыце, вось гэтае імкненне не правакаваць, нешта там адцягнуць, это можа проста нарабіць бяды. Тут трэба прымаць бой і рыхтавацца канкрэтным чынам. Дзе беларускае вызвольнае войска, быў такі патэнцыял людскі. Дарэчы, беларускае вызвольнае войска, арганізатары, якія знаходзяцца ў ценю, людзі, якія прыдумалі гэтую ідэю, яны ж кажуць, што і тут ёсць людскі патэнцыял. Дапамога патрэбная, тэхнічная, інтэлектуальная, але наш галоўны разлік – гэта людзі з пагонамі ўнутры Беларусі. Таму што я не бяру там розныя мапы, там падраздзяленні Карпенкова, але я перакананы, што ў тых жа ўзброеных сілах там служаць людзі, звычайныя беларусы, якія зусім не настроеныя там супраць Украіны і зусім не хочуць тут нападаць на захад, і якім не змаглі прамыць мазгі прапагандай. Так? Проста людзі выжываюць, там сёння няма іншага выпадка, але надарыцца момант, яны падтрымалі б эту ідэю выдатна, я думаю. Але пра фармаванне такіх структур, ну тут, канешне, я маўчу пра Літву, Польшу, там ЗША, тут нават Украіна да гэтага не можа дайсці, маюць спадзевы, што яны там яшчэ нешта з Лукашэнкам, можа быць, будуць нейкія мець магчымасці для дыалога і гэтак далей. Я не магу гэтага зразумець. Вялікая праблема ўвогуле на захадзе, мне здаецца, з філасофскай думкай, з вайсковай стратэгіяй ёсць праблемы. Таму што як павінна быць, каб Еўропа была бяспечная? Это ж відавочна. Павінен быць абарончы пояс, ці называйце это ідэяй Балта-Чарнаморскага саюза. Калі у гэтым абарончым поясе знаходзяцца краіны Скандынавіі, якія маюць выхад да Балтыйскага мора, потым краіны Балты, Эстонія, Латвія, Літва. Самы праблемны момант – Беларусь, потым Украіна, ну давайте возьмем Молдову, Румынія, Балгарыя. Вот это абарончы пояс, які абароніць всю Европу. Самы праблемны момант быў з Беларусю. Таму што можаш нападаць на Балтыю, на Польшу, на Украіну ўжо напалі. Я чакаў, што ў 2020 годзе, калі разыграўся палітычны крызіс, калі мелі люфт дзён, вось, скажам так, з 13 жніўня 2020 года да 30 жніўня, калі можна было нешта прадпрымаць, калі сітуацыя была хісткая, што Захад падключыцца любой цаной, каб выдраць беларускі балкон са сферы ўплыву Расіі. Таму што відавочна было ж тады ўжо, што рыхтуюць вайну. Калі я гэта разумеў, ну як гэтага маглі стратэгіі не разумець, так? Нічога зроблена не было. 22 год, все, напад з тэрыторыі Беларусі на Украіну, но я ўжо быў тады перакананы, што это все, это ўжо проста далі прамую нагоду, каб разабрацца, каб выдраць беларускі балкон. Не акупіраваць, разумееце, там і гэтак далей. Выдраць, каб была дэмакратыя, каб была прадказальная дзяржава, якая бы уваходзіла ў гэты абарончы пояс. Ну і расійскія войскі ж пашкаматалі сур'ёзным чынам. Не было яшчэ гэтых мабілізацый вагнераўскіх і гэтак далей. Это быў момант прадпрымаць дзеянні ў дачыненні да Беларусі. Конь не валяўся, нічога зроблена не было. 24 год ужо рыхтуюць напад. Все пра гэта адэкватныя людзі разумеюць. Ужо гутарка пра тактычную ядравую зброю з Беларусі запусціць, каб не па Крымлю, значыцца, быў адказ.
І тут все адно хочуць не правакаваць, не дай бог не справакаваць. Беларускае вызвольнае войска ідэю ўспрымаюць. Это, напэўна, яны маюць справу з ФСБ рызыкоўна. Губляецца час, вы ж падстаўляеце сваіх жа людзей. Ну а што адбудзецца ў Беларусі і вакол Беларусі? Я лічу, што гэта гібридная правакацыя на мяжы. Асноўная яе мэта адцягнуць увагу. Таму што самае ўразлівае месца это Сувалкаўская прастора, это ўвогуле рэгіён Балтыі, які могуць перарэзаць. І вось тут на мяжы з Польшай можа быць справакаваны такі лакальны вайсковы канфлікт, які прыцягне, значыцца, польскія войскі на мяжу, бронім і граніц польскіх. Чакаем, што можа быць у любы момант напад, все, канцэнтруемся там. І ў выпадку нападу на Балтыю палякі ўжо як бы не могуць дапамагчы тым жа літоўцам па прычыне, што на нас саміх могуць напасці. Я думаю, што такі вось маецца разлік. Самае ўразлівае месца там, таму што мы ведаем, ну не сканцэнтраваныя яшчэ сілы НАТО, так як плануецца. Яны збіраюцца пасля сіесты ў 25-м годзе пачаць, у 27-м скончыць. Это той самы момант зараз вот нападаць, там іншых шансаў не будзе, так? І па якім сцэнары можа адбыцца гэты напад? Канешне, яму павінная папярэднічаць перакідка расійскіх войскаў у Беларусь. Украінцы зрабілі ўсё, каб гэтага не адбылося. Расейцы завязлі ва ўкраіне. Але, ведаеце, сфармаваныя дэсантна-штурмавыя брыгады. Там колькі ў той брыгадзе? Дзесяткі тысяч людзей, так? Вот перакінулі одну брыгаду ў Беларусь, тут ужо нейкая тэхніка перакідаецца. Масіраваны ракетны абстрэл перад нападам, хаос і паніка, а яшчэ ж могуць запусціць тактычную ядравую зброю. Ну это все хаос і паніка, так? Потым сістэмы РЭБ расійскія вельмі моцныя, дарэчы. Эксперты кажуць, яны паралізуюць проста вот зброю НАТО, так і ўвогуле каардынацыю паміж вайсковымі ў Балтыі, якія павінныя Балтыю абараняць. Ну і потым канкрэтная вось інтэрвенцыя, перакінутая якая-небудзь дэсантна-штурмавая брыгада з Расіі, перамяшаная з лукашэнкаўцамі. Это спецназаўцы Карпенкова, сілы спецыяльных аперацый, ну все, хто з левай разьбой, карацей, хто на падобнае гатовы пайсці. Ну і што, вы даеце гарантыю, што тут кінецца НАТО імгненна абараняць Балтыю? Я бы не быў упэўнены. На выпадак ядравага стрэлу. Вы ўпэўненыя, што тут Францыя тут жа пачне, значыцца, удары ў адказ рабіць. Тым больш у іх стратэгічная ядравая зброя. Вы ўпэўнены, што Брытанія на это пойдзе? Это рызыка, што загінуць іхныя людзі, там, дзесяткі ці нават сотні тысячаў. Я не ўпэўнена, што яны на гэта пойдуць. Тут размовы вядуцца, што падобная аперацыя можа быць праведзеная пад выбары ў ЗША, калі там будзе, значыцца, час такога бязладдзя. Но я думаю, што ну навошта выбараў гэтых чакаць? Все чакаюць, што тады это можа стацца, а расейцы арганізуюць падобнае ў нечаканы момант для многіх, так? Хутчэй, гэтым летам ці восенню. Я якраз таки чакаю, вот штосьці вось пачне, вось можа гэтым летам пачацца, вот гэтыя працэсы там, ці восень, у хуткім часе і пачнецца. Но тут, канешне, вялікая інтрыга, як сябе павядзе НАТО. Калі яны не праявяць належнай рашучасці, будуць там гуму цягнуць, кансультавацца і гэтак далей, Балтыя адрэзаная, ну могуць ёй у будучым і ахвяраваць, там, калі-небудзь там вызвалім, падрыхтуемся да 40-го года вызвалім. А можа быць, все-таки будзе рашучы адказ, таму што это ўвогуле паслабленне НАТО, это паслабленне іхных пазіцый, это рызыкоўная вельмі сітуацыя. І вось Лукашенко і рыхтуецца на гэты момант эскалацыі, на момант вайны. Зрабіць кульбіт, пра які казаў Анатоль Котаў. І патрыёты Беларусі павінныя быць падрыхтаваныя да гэтага моманта. Это будзе в акно магчымасцяў, дарэчы, шанс для нас, шанс вырвацца з расійскай арбіты. Каб Беларусь у перспектыве стала першай краінай свету, это не азначае ніякую акупацыю. Гутарка пра дэмакратыю, пра прадказальнасць. Вось і все. А патэнцыял у нас стаць моцнай краінай, заможнай, ён, безумоўна, ёсць сярод усіх пералічаных краін вось гэтага абарончага пояса Еўропы. Можа быць, у беларусаў самы моцны патэнцыял, дзякуючы там дысцыплінаванасці. Я нават так скажу, не дысцыплінаванасці, а самаарганізаванасці беларусаў, так?
Ну і такой вось прыстойнасці, працавітасці і так далей, інтэлектуальны патэнцыял. Гэта ж паглядзіце, колькі ў розных тэслах, фейсбуках беларусаў працуе. Так, в прынцыпе, беларускія ВНУ скончылі, в самых такіх вядомых фірмах свету працуюць. Все у нас ёсць. Большы патэнцыял ва ўкраіне. Гэта і тэрыторыя, прыродныя рэсурсы, людзі, не гледзячы на страты ад вайны. Ну, калі украінцы не перамогуць карупцыю, то самы вялікі патэнцыял будзе ў нас менавіта. Ну і мы павінны быць гатовыя да гэтага вакна магчымасцяў. На жаль, вось шэраг было магчымасцяў у заходніх краін не даводзіць да беды, шансы былі страчаныя, кепска для іх, кепска для нас, але все-таки гэтае акно магчымасцяў будзе.